Чаканае абнаўленне. Колькі шматпавярховак у Віцебску сёлета плануюць капітальна адрамантаваць. Хто складае спісы і які адрас у чарзе першы? Якія работы выконваюць будаўнікі і колькі доўжыцца абнаўленне? Адказы на гэтае пытанне шукала наш корэспандэнт Юлія Устінова. Тэхніка ў двары, маляры на пад'ёмніку. Капітальны рамонт дома па вуліцы Кірова 7 у Віцебску доўжыцца ўжо некалькі месяцаў і набліжаецца да завяршэння. Старажылы да будаўнічага працэсу ставяцца па-філасофску. Ёсць з чым параўнаць. Поступова гістарычная забудова набывае абноўленыя інжынерныя сеткі и свежий фасад. Проведение ремонтных работ и тем более капитального ремонта связано с теми или иными неудобствами. Я бы хотел отметить слаженные действия организации, которые производят капитальный ремонт, особенно корректное отношение работников. Я вижу, что люди профессионально работают. Хотелось бы отметить, как организовано место работы. То есть места для сбора мусора были отдельно выделены. Вывоз мусора производился. Были огорожены все площадки, все опасные зоны. То есть организация работы достаточно на высоком уровне. Чаканая падзея для адных і нагода для спрэчак для іншых. Капітальны рамонт – гэта сапраўды пэўныя нязручнасці. Яны працягваюцца ад 2 до 6 месяцаў. Аднак гэта часова і дзеля лепшай версіі жылля. Свае пажаданні да ўласнікаў кватэр ёсць і ў будаўнікоў. Чтобы получить доступ для замены, не все жители идут навстречу. И поэтому в этом стоит сложность. Потому что капитальный ремонт это делается для блага всех жителей, меняются сети, они старые, они нуждаются в ремонте. И от того, как нам люди будут идти навстречу, будет зависеть от того, как скоро и качественно мы произведем замену инженерных сетей и оборудования. Дах, адмостка, вокны ў пад'ездах, інжынерныя сеткі, абсталяванне цеплапункта і фасад. Якія работы выканаюць падчас капітальнага рамонту кожнага канкрэтнага дома, вырашаюць адпаведна з пастановай Савета міністраў нумар 324. Пасля абследавання дома робяць тэхнічную справаздачу, праект, экспертызу, складаюць тэхнічнае заданне, выбіраюць падрадчыка. На прыёмцы працуе камісія з шэрагу ўпаўнаважаных арганізацый. Калі ў гаспадароў кватэр ёсць іншыя пажаданні па капрамонце, існуе пэўны алгарытм развіцця падзей. На тех домах, где частичные коммунальные удобства, жильцами перед началом проектирования производится собрание. Там, где предлагают провести данные виды услуг за счет жильцов. Согласно 327 постановлению определяются виды работы, люди с этим ознакомливаются и примерно просчитывается сумма. После чего, на основании голосования там составляется протокол, где люди уже определяют, хотят они те дополнительные коммунальные услуги за них оплатить или нет. Сёлета ў Віцебску плануюць капітальна адрамантаваць 46 шматпавярховак. І гэта больш, чым летась. 4 аб'екты ўжо ўведзены ў строй. Даведацца, ці ёсць ваш адрас у спісе шчасліўчыкаў, а таксама пазнаёміцца з перспектыўным планам капрамонтаў можна на афіцыйным сайце Віцебскага гарвыканкама і гарадской камунальнай гаспадаркі. Юлія Устінова, Артём Варзоў. Навіны. Віцебск.